пастане на 24 ліпеня ў Барусі вылічылася і выпісана 59 семь пятьдесят5 пацыентаў якіх раней быў пацверджаны дыяхнакавід 19 такую інфармацыю змяшчае афіцыйны тэлеграм-канал міністэрства аховы здароўя на зарегістравана 66846 чалавек са станоўчым тэстам на каронавірус. Усяго праведзена 1 міль 23084 тэста. За ўвесь перыяд распаўсюджвання інфекцыі на тэрыторыі краіны памерлі 524 пацыента з шэрагам хранічных захворванняў з выяўленай каронавіруснай інфекцыяй.